Другі год запар верасень падарыў надта пяшчотнае надвор'е. І з боку такіх аматараў пачатка восені, як мы з жонкай, было б марнатраўствам прабавіць яго не ў якосці вандроўцы, а прыкладам складваючы дровы. Зіма нікуды не падзенецца, а вось вераснёвая лагода знянацку скончыцца, ператварыўшыся ў рыбалоўна-вясковую будзённасць. Таму, не пакідаючы часу на сумневы і разважанні, спантанна ўладкавалі неабходны рыштунак і вырушылі на захад. З сабою ўзялі як турыстычнае начынне, бо планавалі начаваць на заўсёднай паляне, так і, вядома ж, вударская, бо галявіна тая мясціцца на беразе маляўнічай рэчкі, шпацыруючы ўздоўж якой няблага было б павітацца, ці ўжо дакладней развітацца з тутэйшымі галаўнямі. Запланавана спыніліся ля велічнага касцёла і адметнай крыніцы ў мястэчку Вішнева. І краявіды там уражальныя, і вада натхняльная. Ну як тут не прачытаць пару-тройку вершаў з узятых з сабою складанак. Вішнева я наведваю штогод, таму больш падрабязны расповед пра яго пакіну для іншага відэанарысу, а зараз рушым далей. На рэчцы першым сустрэў цвіркун. Мабыць, гэта ён аб нечым свіргатаў нам у канцы траўня пад сурбаном ля вогнішча. Тады хаваўся, а цяперака выкараскаўся павітацца, мабыць, засумаваў. Акрамя рыбацтва планавалі трохі зёлак пазбіраць на гарбату, прынамсі верасу. Але сёлета замаруджваўся толькі надыход сапраўднай восені, а квітненне верасу якраз паскорылася і хутка скончылася. Аб чым я у вачавіткі ўпэўніўся, калі з кніжкай Васіля Зуёнка выйшаў на той хваёвы ўзлесак грудок, што уявіўся мне, як толькі прачытаў верш са словамі «Мёд верасовы заварыўся». Збянтэжыўся, але верш запісаў. Услед за верасовай неспадзеўкай чакала яшчэ адна. Пелегуючы, так бы мовіць, смарагдую крозу, развітацца з галаўнямі на знаёмых лукавінах і спадзеючыся сустрэць там добрую зграйку жаданых рыбін, як было летась, ледзь-ледзь разгледзеў некалькі рыбін, якія чуй дух схаваліся, убачыўшы мяне. Зразумеў, што ў такіх варунках не атрымаецца відовішчнай прыбачкі, калі ты назіраеш развой чарговага закіду цалкам, і як прынада трапна плюхаецца ля таўсматай яндоўкі абранага табой станістага кленя, і як ён, зацікаўлены, разглядае яе, можа нават злёгку тузануць, а потым рашуча хапае, каб апярэдзіць сваіх хаўруснікаў. Прыйшлося лавіць звычайна, кідаць прынаду, крыху сплынаць яе, ды круціць катушку. Але і такім чынам некалькі адметных для галаўнёвага вуджэння дзяўбуноў атрымаў, калі падгледзеў, якім кірункам курсіруюць самотныя мацакі. І за тое дзякуй, шчодры вадзянік. На ўсход вярталіся пад суправаджэнне сапраўднай залевы, якая неспадзявана прагнала нас з маляўнічых берагоў вераснёвай рэчкі.